Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Пару месяцаў таму мы правялі эксперымент і зрабілі такое двойное інтэрв'ю, две серыі інтэрв'ю з Артёмам Сізінцевым, які выдаў кнігу пра гісторыю аршанскага футбола. І нам спадабалася. Спадзяюся, што і вам спадабалася. Адзначце рэакцыі, напрыклад, лайкам, калі гэта сапраўды так. Ну і мы вырашылі працягнуць такую серыю з цікавымі аршанцамі, якія нешта робяць для гісторыі аршаншчыны, увогуле для аршаншчыны, якія нешта пішуць, нешта выдаюць і гэтак далей. І сёння мы на сувязі з Ігарам Станкевічам. У нас вельмі прыемная тэма для размовы. Цяжкая, але прыемная, бо Ігар недавно выдаў кнігу, выдаў у 2021 годзе кнігу пра сталінскія рэпрэсіі. Тэма цяжкая, але цікавая. Но так атрымалася, што Ігар сам патрапіў пад рэпрэсіі і быў на момант выдання кнігі, на момант, калі яна в фізічным фармаце з'явілася на свет, ён ужо быў таксама за рэпрэсіяў за мяжой. Таму кніга не дошла до широкого читача, камусьці потрапила, камусьці не, але на днях інтэрнэт-бібліятэка «Камунікат» змагла выдаць гэтую кнігу у адкрытым доступе. Цяпер яе можна скачаць і цалкам прачытаць. Кніга грандыёзная, двухтомнік вялікі. Спасылачка на яе будзе под гэтым відэа. Ну, а зараз давайте поговорим. Ігор, добрый день. Ігор, прывітанне, рады бачыць. Ну, насамрэч, да, тое, што кніжка выйшла, гэта досыць прыемная навіна. Адзінае, што сапраўды я тады знаходзіўся па-за межамі Беларусі, а кніжка выдавалася ў самой Беларусі, і наклад яе быў не надта вялікі, і ў асноўным я гэту кніжку прэзентаваў нашчадкам рэпрэсаваных, расстраляных у Воршы. Таму вось спадзяюся, каму гэтая тэма цікава, то гэту кніжку ўжо сёння можна сцягнуць з інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Пра саму кнігу мы крышачку пазней паговорым. Справа ў тым, што я таксама займаўся даследаваннем тэмы рэпрэсіяў на аршаншчыны, збіраў гэтыя звесткі. І калі мы з табой пазнаёміліся, і я зразумеў, што ты цяпер гэтым будзеш займацца, павер, я уздыхнуў з палёгкай. Бо літаральна год збору гэтых гісторыяў рэпрэсаваных мяне маральна дабівалі проста. Гэта такія страшныя аб'ектыўна гісторыі, што менш чым праз год я ўжо зразумеў, што я не хачу гэтым займацца, не хачу даследаваць гэтую тэму, не хачу ўвогуле ў яе лезці. Слухай, адкуль у цябе матывацыя, адкуль у цябе жаданне столькі гадоў займацца аб'ектыўна страшнай, маральна страшнай тэмай? Матывацыя з'явілася, калі я пачаў даведвацца пра гісторыю сваёй сям'і. Напрыклад, я ведаў, што у маёй маці дзед і бабуля былі рэпрэсаваныя і расстраляныя. Яна аб гэтым амаль нічога не распавядала. Таксама было вядома, што ўжо прадзед з прабабкай маёй матулі, то бок мае прапрадзед і прапрабабка былі высланыя, раскулачаныя і высланыя ў 30-м годзе ў Котлас. І вось у 15-м годзе я пачаў звяртацца ў архівы, гэта быў архіў Свердлоўскай вобласці, і атрымаў справу роднага брата маёй прабабулі. Гэта вось родны брат бабулі маёй маці. Аказалася, што вось я калі атрымаў дакументы, перажыў некалькі шокаў, вельмі моцных патрасенняў. Па-першае, калі чалавек проста пералічваў сваіх сваякоў падчас допыту ў Воршы ў 37-м годзе, а дапытваў яго даволі знаны зараз уже для мяне люты кат Шліфенсон. І вось брат прабабулі Антон Каменскі называў рэпрэсаваных сваякоў, ну там каля 15 ці што, і значная частка з іх была пазней, як я ўжо прабіў па спісах, яна была рэпрэсаваная і расстраляная. І гэта быў першы шок. І шмат каго з гэтых людзей не ведаў, таму што былі жанчыны, якія выходзілі замуж і мянялі прозвішча. Другі шок, калі я прачытаў проста пратакол допытаў. І было, я не разумеў, а за што чалавека, уласна кажучы, расстралялі, што я не ездзіў у польскую амбасаду, атрымаў ад брата з Польшчы 60 рублёў і купіў пінжак. К
што ён перадаў нейкую тэчку, і што там было невядома, і гэта ўсё. І гэтага было дастаткова, каб расстраляць чалавека. І нарэшце апошні шок я перажыў, калі я пачаў проста складаць гэтыя дакументы ў храналагічную лінію. І я быў уражаны тым, што маіх продкаў пачалі пераследаваць ажно з 27-го года. Той самы Антон Каменскі, пра якога я распавядаў, яго са стрэчным братам і швагерам упершыню арыштавалі ў 27-м годзе. Потым з бацькамі іх яшчэ некалькі сем'яў выслалі у 30-м годзе ў Котлас, і гэта таксама вынікала з дакументаў. Яны спрабавалі ўцякаць адтуль у Маскву да сваякоў, праз год іх там 31-м зноў арыштавалі, зноў выслалі ужо на Урал, у Ніжні Тагіл. У Ніжнім Тагіле Антону Каменскаму далі яшчэ 4 гады. І ў 37-м нарэшце яго зноў арыштоўваюць у Боршы, а стрыечнага брата, які таксама быў у высылцы ў Ніжнім Тагіле, ужо ў Ніжнім Тагіле арыштоўваюць. Антона Каменскага расстрэльваюць, брату Мікалаю Каменскаму даюць 10 гадоў лагероў, адначасова арыштоўваюць маю прабабулю, родную сястру Антона Каменскага з мужам, расстрэльваюць, стрыечных некалькі сёстраў расстрэльваюць. І ведаеш, калі я гэта ўсё прапусціў праз сябе, я зразумеў, што дзяржава, тэрарыстычная дзяржава зрабіла вялікую несправядлівасць, зрабіла вялікае гора людзям, паламала жыцці, паламала лёсы, пазбавіла людзей жыццяў проста ні за што. Ні за што, таму што я чытаў пратаколы допытаў сваякоў, маіх сваякоў, і зараз чытаю пратаколы і справы рэпрэсаваных. Тут у Варшаве ёсць справы рэпрэсаваных з архіву КДБ, каля 1000 спраў. І я чытаю, наколькі неабгрунтаваныя былі абвінавачванні. Больш таго, уражвае, калі проста чалавека пазбаўляюць жыццё за тое, што каты з НКВД проста выпаўнялі лічбы, якія ім спусцілі з Масквы. Альбо яны самі там спаборнічалі, хто болей расстраляе людзей. Таму, калі ты пытаешся, адкуль у мяне гэтая энергія, энергія, я адчуваю вялікую несправядлівасць. Несправядлівасць не толькі праз тое, што людзей знішчылі бездаказальна, без абвінавачванняў, а за то яшчэ, што дзяржава па сутнасці не выправіла гэтую памылку. Не было ніякай фармальная рэабілітацыя была. Мая маці нават не даведалася, а бабуля не дачакалася. Яна памерла раней, чым была рэабілітацыя ейных бацькоў. Але нават калі паглядзець, як адбывалася рэабілітацыя, што людзі атрымлівалі за страчаную маёмасць грошы, якіх хапала на 2 бутэлькі водкі, гарэлкі. Як ты можаш кампенсаваць чалавеку 10, 15, 20 гадоў лагеру, калі ён страціў жыццё, калі ён страціў здароўе, калі ён страціў сваякоў? Ніяк. Бачыш, вот камуністы выставілі кошт за 10-15 гадоў, 2 бутэлькі гарэлкі. Вось такі кошт. Па шчырасці гэта гучыць проста, неяк подла. Это подла. І гэта па сутнасці стаўленне да чалавека вось у камуністычнай і посткамуністычнай зараз у лукашэнкаўскай дзяржаве. Кошт чалавечага жыцця 2 бутэлькі гарэлкі. І зноў жа трэба памятаць, што дзяржава нават простыя рэчы не зрабіла. Не былі ніколі адчыненыя архівы КДБ. Калі я сёння, як нашчадак рэпрэсаваных, спрабую атрымаць дакументы, мне трэба вельмі моцна пастарацца. Па-першае, я мушу пацвердзіць, што я нашчадак, сабраць усе дакументы. Па-другое, я атрымліваю толькі частку справы. Па-трэцяе, архівы КДБ хаваюць прозвішчы катаў, хаваюць прозвішчы трэціх асобаў, якія фігуравалі у гэтых дакументах, альбо наогул не даюць, як, напрыклад, гомельскі архіў КДБ. Яны даюць такія адпіскі, што прабачце, але вось у сувязі з тым, што ў справе прысутнічаюць трэція асобы, мы нічога вам не дамо.
Ігор, калі ты распавядаў пра сваіх родзічаў, ты сказаў одну фразу, якая мне падалася неаб'ектыўнай. Ты сказаў: і апошні мой шок. Вот калі я вывучаў гэтыя справы рэпрэсаваных, для мяне шокаў была велізарная колькасць. Ну, я быў шакаваны ад успамінаў, калі чалавек на магілёўскую шашу выпаў з раненнем весь зямлі, то есть он выкараскаўся з магілы, да, ці успаміны былога НКВДшніка, які багром з машыны выцягваў людзей. Это вот страшная гісторыя. І думаю, калі ты сказаў мой апошні шок, я подозраю, што гэта не быў апошнім шокам, бо ты і астатнія справы глядзеў, не толькі сваіх родзічаў. Якія самыя страшныя выпадкі з гэтага ўсяго ты можаш назваць? Слухай, ну самыя страшныя выпадкі гэта калі ты чытаеш справаздачы, прысуды, заключэнні і дакументы ўжо 38-39 года, калі вялікі тэрор пайшоў на спад, калі Ежова ўжо знялі і пачалі судзіць, калі кіраўнікоў НКВД БССР таксама знялі, калі прыйшоў Берыя, то пачаліся працэсы супраць былых супрацоўнікаў НКВД. І вось калі ты чытаеш, што яны, якія злачынствы яны там здзяйснялі, адкуль з'яўляліся вось гэтыя прызнальныя паказальніцтвы, да, вось падчас допытаў, вось тут сапраўды гэта былі мае наступныя перажыванні, мае наступныя патрасенні, там, ну, з таго, што вось так, ну, по-звярынаму нельга сказаць, гэта вось па-нялюдску яны паступалі з людзьмі. Катавалі, забівалі падчас допытаў, не давалі спаць, стваралі камеры душагубкі, у якія людзей набівалі як селядцоў і там проста стваралі такую тэмпературу без вокнаў, без паветра, што людзі проста задыхаліся. Яны гатовы былі проста прызнацца ва ўсім, што заўгодна, і нагаварыць на сябе што заўгодна. І вось гэта было сапраўды яшчэ адзін моцны шок. Вось, ну, а калі казаць ужо менавіта пра лёсы людзей, то, ведаеш, ну, найбольш мяне ўразілі ўспаміны Залмана Шыфрына, гэта бацька знакамітага гумарыста расійскага Ефіма Шыфрына, які акурат патрапіў у аршанскую турму. І ён апісваў, як яго там катавалі, то ён просто, ну, ледзь выжыў там. Яму пашчасціла, яго арыштавалі напрыканцы ўжо вялікага тэрору, калі ўжо шанец застацца ў жывых быў значна большы, чым калі б, напрыклад, цябе арыштавалі там у жніўні 37-га. Яшчэ адна гісторыя, якая вельмі ўражлівая і эмацыйна, і яна проста, вось яна такая дыхатамічная. Гэта гісторыя Романа Соскіна, сакратара кампартыі аршанскага камітэту. Спачатку мне трапіліся на вочы успаміны ягонай дачкі. І у яго было 3 дачкі, і вось яна ўзгадвае, што вось мой татачка, мой любімы, мой каханы быў такі светлы чалавек, якога ўсе кахалі, ён быў вельмі такі актыўны ў горадзе, а потым яго раптам арыштоўваюць, выклікаюць у Менск, і ён больш не вяртаецца. Праз некаторы час маці, жонка, губляе працу, і ўрэшце трапляе таксама ў Алжыр, гэта акмалінскі лагер ізменнікаў родзіны, да, куды высылаюць членаў сямей, і маці туды высылаюць, а дзяцей адпраўляюць у дзіцячы дамок. І вось я гэта чытаю, там плакаць хочацца, да, вось настолькі эмацыйны тэкст. А потым мне трапляюцца дакументы, якія пісаў сам Соскін. І ён пісаў даносы, пісаў масава, пісаў вось тое, што ў мяне ёсць, дакументы з 35-го года па 37-й, амаль да апошніх дзён перад ягоным арыштам. І ён канкрэтных людзей называе, вось той там супрацоўнічаў з белымі, з белай арміяй, той там падтрымліваў палякаў
на кагосьці з выкладчыкаў педагагічнага тэхнікума, да, у Оршы, да, быў. Ну, ён перайменоўваўся ў той момант, я не ведаю. Ну, зараз... Ну, штосьці, да, вось педагагічная вучэльня, ён кагосьці абвінавачваў у тым, што чалавек ужывае падручнікі па геаграфіі ворага народу. Это тое самае, што сёння адбываецца. Калі ты вораг народу, то неважна, што ты напісаў па геаграфіі. Ён не адпавядае. Это неправільны падручнік. Вось. І апошні ліст гэтага Соскіна быў аб тым, што ў Оршы ён налічыў 8 тысяч ворагаў народа. І ён заклікаў кіраўніцтва НКВД і ЦК камуністычнай партыі узмацніць працу НКВД, таму што яны слаба працуюць. І вось урэшце рэшт ён сам апынуўся ў гэтых жорнавах, яго расстралялі ў Менску. І вось тое, што я апошняе знайшоў, магіла жонкі Цеміхман, яе прозвішча Соскіна была, яна знаходзіцца ў Менску, і пад нізам напісана, што Роман Соскін вось загінуў у 37 годзе. І таму што дочкі не ведаюць, дзе ён пахаваны. Магчыма, ён дзесьці ў Курапатах ляжыць, магчыма, дзесьці яшчэ. І вось такія гісторыі вельмі ўражваюць. Ну і яшчэ таксама, калі вось, напрыклад, я перажыў такі шок, такі боль, да, я зразумеў, што я не адзіны, я пачаў шукаць іншых нашчадкаў. Каб, па-першае, яны маглі падзяліцца гэтым болем, таму што прайшло 2 і нават 3 і 4 пакаленні, і людзям баліць, людзі гэта памятаюць. А дзяржава не дае нам магчымасці вось належным чынам проста ўшанаваць памяць гэтых людзей. Ну вось, зноў жа, гэта таму адтуль і энергія. Дзякуй, Ігор. Вот пакуль ты расказваеш, у меня адразу некалькі пытанняў з'яўляюцца, і я трохі збіваюся, якое з іх задаць. Ну давай, ты зараз распавёў пра чалавека, які сам пісаў даносы і сам жа патрапіў 8 тысяч ворагаў народаў, ён налічыў. Каб нашим гледачам было зразумела, перад вайной у Оршы жыло 60 тысяч насельніцтва. У 30-е гэтая лічба была меншая. Ну, я думаю, што каля 40 тысяч, гэта разам, напэўна, з чыгуначным раёнам, з чыгуначным пасёлкам. Ну, не менш, вот чалавек пісаў даносы, чалавек іншы там катаваў, чалавек іншы расстрэльваў, а потым самі патрапляюць пад тыя ж самыя катаванні, расстрэлы. Скажы, а табе было шкада, калі ты бачыў справы гэтых людзей? Людзі, которые самі вінаватыя ў рэпрэсіях, патрапляюць пад рэпрэсіі, ці шкада табе іх? Ведаеш, ну, па-першае, справу Соскіна я не бачыў, і ў мяне такое супярэчлівае пачуццё, да, таму што з аднаго боку ён удзельнік гэтай карнай машыны, а з другога ён і ахвяра ў той жа час. Што тычыцца... Вот, разумееш, я выбачаюся, разумееш, это для мяне важнае пытанне. Я не магу зразумець, як да іх ставіцца. Гэта людзі, якія нарадзілі гэтую сістэму, і гэтая сістэма іх жа пажрала. Як да іх ставіцца? Ну, сапраўды, гэта людзі, якія нарадзілі, якія падтрымлівалі гэтую сістэму, і яны, дракон з'еў сваіх дзяцей. Але... І хто яны? Ахвяры ці не? Шкада іх ці не? Мы павінны іхнія імёны на кабыляках вешаць у выглядзе шыльдачку. Ну, па-першае, яны, мне падаецца, яны не былі расстраляныя у кабеляках, магчыма, ў Менску. А па-другое, калі казаць пра супрацоўнікаў НКВД, так, сапраўды, у 38-м, 39-м, 40-м годах былі працэсы супраць НКВДшнікаў. І ў мяне ёсць, напрыклад, дакумент, што вось хіба 39-го года, дзе напісана, што шэраг супрацоўнікаў арыштаваны, 5 з іх расстраляныя. Ведаеш, да іх у мяне ніякай жаласці няма. Таму што я бачу, я чытаю проста з тых дакументаў, якія, ну, захаваліся, што яны рабілі з людзьмі. Ну, гэта садысты, проста прафесійныя садысты, а як іх трэба было проста ізаляваць ад грамадства, і іх не шкада. Але, ведаеш, супрацоўнікаў НКВД было значна болей, чым 5.
І далёка не ўсе былі звольненыя, хтосьці атрымаў там вымову за тое, што там не ведаю, вось быў такі Шчураў, да, якога абвінавачвалі ў тым, што ўжо пасля загада не расстрэльваць людзей у 38 годзе. Ён аддаў 14 чалавек на расстрэл, то бок яны просто не паспявалі. Дакументальна яны аформілі, што чалавек расстраляны, а ён яшчэ сядзеў жыў. Чалавек мог застацца жывым. А ён аддае, просто прыязджае начальнік, ён аддае і вось іх вывозяць у лес і там куля ў патыліцу. А гэты Шчураў атрымаў толькі 5 гадоў лагероў. Потым ён хіба быў з пачаткам вайны альбо амніставаны, альбо я дакладна не ведаю, няма дакладных звестак, але ён бачна, што ён удзельнік баявых дзеянняў, мае ўзнагароды, і некаторыя з іх нават перажылі вайну і былі такімі ганаровымі пенсіянерамі. Таму, ведаеш, гэта яшчэ адзін момант эмацыйны, які дае энергію, каб рухацца далей, каб проста назваць катаў катамі. І ніякай жаласці да іх у мяне няма. Вот ты раней сказаў пра тое, што архівы ў нас зачынены. Мне неяк аднойчы пашанцавала пагаварыць з галоўным архівістам службы бяспекі ўкраіны. Это была, адразу патлумачу, это цывільная пасада, это пасля рэвалюцыі годнасці у іх была мода цывільных людзей прызначаць у такія вот военныя арганізацыі. І заслуга гэтага чалавека, што ён адкрыў архівы СБУ. І там знайшлося вельмі шмат справаў па сталінскіх рэпрэсіях. І вот аднойчы на адной канферэнцыі мы з ім перасекліся, і за кубкам гарбаты я ў яго спытаў: ну, шаноўны, у цябе зараз усе справы, якія толькі можна, пра якія мы можам толькі марыць. Тэарэтычна украінцы могуць падлічыць, колькі ж рэальна ахвяраў у часы сталінізма атрымалася. І ён сказаў, што не, гэта ўжо, на жаль, немагчыма, бо дакументы складаліся вельмі кепска, бо гэтыя людзі таксама грашылі на прыпіскі. Ён распавядаў пра нейкую аперацыю канкрэтную, я не запомніў, бо гэта гісторыя Украіны, што вот з вёскі вывезлі столькі людзей, у раёне ўжо зрабілі прыпіску, што больш людзей, у вобласці яшчэ больш, у Кіеве яшчэ больш, а колькі да Масквы рэальнасці лічба даехала і колькі людзей, да? Гэта вялікае пытанне. Ці сустракаўся ты з нечым падобным у беларускіх архівах? Да, яны абмежаваныя, но калі мы іх адкрыем нарэшце, мы зможам адтуль дакладныя звесткі атрымаць? Ці таксама гэта будзе что-то прыблізнае? Ці зможам мы ўвогуле адкрыць рэальную праўду тых рэпрэсіяў, хаця б па колькасці забітых? Ведаеш, мне падаецца, што гэта будзе вельмі складана, таму што, зноў жа, які перыяд мы бярэм. Дакладна вядома, што саветы расстрэльвалі ўжо першыя гады, першыя месяцы, дні існавання. І нават вось калі я збіраў нашчадкаў на Кабыляцкай гары, прыехаў Мікола Купала і распавядае, што хіба ў 19 годзе чырвоныя забілі ягонага дзядзьку, які не хацеў ісці ў чырвоную армію. Просто прывялі і расстралялі дзесьці там на Кабыляцкай гары. А колькі такіх расстраляных? Ну, ужо нават ніхто не дакументаваў. Гэта першае. А другое, ну вось набліжаецца 95-годдзе першай масавай высылкі кулакоў, 30-й год, раскулачванне і высылка. Яна пачалася ў сакавіку. І колькі людзей было выслана, невядома. Шмат людзей, калі прыязджалі на месца, яны проста пазагінулі, асабліва калі гэта былі вось сакавіцкія, гэта ж былі лютыя маразы. Хтосьці ў цягніку памёр, выкінулі па дарозе, хтосьці ўжо на месцы. Вось мой прапрадзед з Антонам Каменскім, з сынам, прапрадзеду было 72 гады, і гэта задакументавана ў пратаколе допыту. Яны спрабавалі уцячы з гэтага котласу, пабудавалі плот, і прапрадзед патануў. І дзе ён зафіксаваны, дзе гэтая ахвяра? Ну, дакладна мы не даведаемся. Больш таго, на тых высланых часта не складаліся дакументы. Ну, то бок афіцыйныя яны не складаліся. Ну, кажуць, што нават маглі запісаць у амбарнай кнізе, якая магла проста, ну, спалілі потым, не захавалася. І гэта умоўныя
умоўныя лічбы, я ў воршып не пайшоў ад лічбаў, я пайшоў ад лёсаў, ад прозвішчаў. Я збіраю прозвішчы. І вось на сённяшні дзень у маім спісе ну, каля 4000 імёнаў, з іх больш за 2000, можа 2500 расстраляных. Прычым, калі дакладна вось у кагосьці напісана, што месца расстрэлу гэта Ворша, там таксама быў Смаленск, у Смаленск везлі чыгуначнікаў на расстрэл, то прыкладна 400 чалавек без пазнакі дзенны расстраляны. Ну, а вось збіраючы проста гэтыя імёны з розных крыніцаў, я бачу, што крыніцы розныя, прынцып адбору імёнаў таксама розны. Ну, напрыклад, ёсць аршанская кніга памяці. Сапраўды, калі я адтуль пачаў выцягваць імёны, мой спіс узрос удвая. Але што я заўважыў? Што ў кнізе памяці амаль, ну, вельмі мала звестак пра расстраляных. Там вельмі малыя тэрміны, да, 3 гады, ну, 5 гадоў, да, а вось такія лютыя ўжо пазнейшага там тэрору 37-38 там 8-15 гадоў, да, іх мала, а расстраляных яшчэ меней. То бок, калі стваралася гэтая кніга, то камісія, якая стварала адмыслова, напэўна, імкнулася не паказваць маштабы трагедыі, маштабы злачынстваў. Ну, гэта лагічна, тая камісія складалася з камуністаў. Яны, само сабой, хацелі схаваць гэта. Ну і вось, і мы бачым, што тыя людзі, якія ўваходзілі, былі камуністамі ў камуністычныя часы, яны перайшлі пакрысе ўжо ў незалежніцкія часы, займаліся нібыта рэабілітацыя, насамрэч яны хавалі проста звесткі, хавалі, можа, спісы. І вось мне цікава, па сённяшні дзень я ва ўсіх пытаюся, па ўсіх рэгіёнах, ва ўсіх гарадах і раёнах былі створаны адмысловыя камісіі па рэабілітацыі, гэта пачатак 90-х. І людзі туды меліся звяртацца з даведкамі, з дакументамі, з фотаздымкамі, якія сведчаць аб рэпрэсіях супраць іх. Дзе гэтыя архівы? Да, гэта складанае пытанне. Мы таксама хацелі знайсці ў свой час сляды гэтых архіваў. Яны дакладна ёсць, яны не знішчаны, іх не маглі знішчыць. Но дзе яны цяпер, гэта велізарная праблема. Гэта канкрэтна па Оршы, я табе кажу. То вот аршанцам яшчэ пашанцавала, што ў нас хаця б акт абследавання кабылякоў ёсць, як дакументальны доказ хаця б вот там расстрэлаў. Но пры гэтым кабылякі ж не адзінае месца расстрэлаў у Оршы. Ну, так. Расстрэльвалі на Магілёўскай шашы, расстрэльвалі у самім езуіцкім калегіуме. Мы не ведаем, ці былі там, ці ёсць там пахаванні, хутчэй за ўсё людзей вывозілі кудысьці, но самі расстрэлы там былі ў калегіуме. І для мяне да гэтай пары, напрыклад, загадка, гэта наша перасыльная турма. У той час яна ўжо працавала, і яна была перапоўнена, і людзей яшчэ у самы пік, калі не хапала месца ў перасыльнай турме, адпраўлялі ў недапутаваны дом чыгуначнікаў, дом культуры чыгуначнікаў. Это таксама месца ахвяраў. І нават калі ў перасыльнай не расстрэльвалі, там людзі павінны паміраць. Яны паміралі, у мяне ёсць сведчанне или пытанне, дзе іх хавалі. Вот у меня есть подозрение, что мы можем знайсці яшчэ могилы и на территории 10 перасыльной турмы. Это як она 12-ка сегодня называется, да, по-моему. Вот. Скажи, колькі у нас часу там яшчэ ёсць? Так, а дзе мне гэта глянуць? Пакуль я не бачу, што было абмежаванне. Нас за 10 хвілін папярэдзяць. Ну, я спадзяюся. Добра. Кабылякі. А што мы ведаем па Магілёўскай шашы? Вось тое, што у акце абследавання кабылякоў названа паддубцамі. Ведаеш, ну, насамрэч, дзякуй Богу, што знайшліся людзі, які перадалі гэты акт 82-го году, і насамрэч цікава, а дзе сам арыгінал? Таму што, ну, бачна, там ужо пячатка знікла, ну, дзесьці арыгінал мусіў быць. І мусіла быць само заключэнне гэтай камісіі. Медыкаў, міліцыянтаў, але вось дзе дакументы? І самае цікавае, што пра вось лес пад вёскай Паддубцы, ён жа таксама ўзгадваецца і Калугам, Александрам Калугам, былым камуністам, вось, які ўзначаліў акурат гэтую камісію
по реабілітацыі. Вось у нас 10 хвілін застаецца. І ён ужо ў 90-е гады зноў узгадваў вёску Паддубцы, казаў, што будзе ўсталяваны мемарыял як на Кабыляцкай гары, так і ў Паддубцах. Ну, мы ведаем, што у лесе там нічога не з'явілася. Нават тыя крыжы, якія ўжо там з'яўляліся намаганнямі аршанскіх актывістаў, яны проста знішчыліся. Невядома, альбо леснікамі, альбо мясцовымі жыхарамі, альбо нейкімі нашчадкамі камуністаў. Таму вось вядома, ну, вось шмат гісторыяў, якія, напрыклад, напрыканцы 80-х, пачатку 90-х назбіраў Юрка Копцік, да, што мясцовыя сведчылі, што ў гэты лес прывозілі, што там стралялі, і што там, магчыма, шмат забілі святароў. І прынамсі, вось у мяне спіс расстраляных у Воршы святароў каля 30 чалавек. Я спрабаваў звяртацца да прадстаўнікоў праваслаўнай царквы ў Воршы, каб нейкім чынам яны таксама ушанавалі памяць гэтых людзей, ну, але, на жаль, ніякага водгуку я не атрымаў. І давай тады апошняе пытанне, раз мы падыходзім, раз у нас таймінг. Скажы, наколькі актуальна зараз гэтая кніга? Ты туды уводзіш, напрыклад, старую, яшчэ ў канцы 80-х напісаны, стары яшчэ напісаны тады артыкул Юркі Копціка «Крумкашы на Кабыляцкай гары». Тое, з чаго і пачалося прям варушэнне вакол Кабыляцкай гары. Наколькі зараз гэта актуальна? В прынцыпе, хто хацеў даведацца пра рэпрэсіі, той жа мог і пачытаць гэтыя крумкашы сам, дзе-небудзь, не знаю, ці ёсць яна ў інтэрнэце, напэўна, ёсць. Наколькі гэта зараз актуальна праз 40 гадоў пасля адкрыцця праўды пра курапаты, пра кабылякі і гэтак далей? Ну, ведаеш, насамрэч такіх, па сутнасці, гэта аршанскія курапаты. І мне заўсёды шкада і сумна, што ўсе кажуць пра менскія курапаты, але такіх курапатаў вакол кожнага буйнога горадаў былога БССР, іх па 2, па 3 месца. Калі ты пытаешься, наколькі гэта актуальна, то калі вось я зараз чытаю пратаколы допытаў, як афармляліся справы, ну, напрыклад, выносіцца пастанаўленне аб правядзенні суда над чалавекам, але пішацца: у суд сведкаў, абарону і абвінаваўцаў не выклікаць, і суд праводзіцца ў закрытым парадку. Альбо на абскарджванне справы или прысуду чалавеку даецца 7 гадзінаў. 7 гадзінаў! Што ты за 7 гадзінаў зробіш, калі цябе тут катавалі, калі ў цябе сілаў няма? Ну, таму мне падаецца, вось, калі я вось чытаю гэтыя дакументы, мне такое ўражанне, што я проста гляжу ў люстэрка сучаснасці. Я гляжу ў тое, як адбываюцца суды, ну, прынамсі, як мяне катавалі, да, ось у міліцыі. Ну, я толькі так сутыкнуўся, мякка сутыкнуўся з гэтым. Як зараз абвінавачваюць, да, проста вешаюць артыкулы, і нічога, ніякіх доказаў яны не прадстаўляюць. Нават вельмі цікава, калі людзі спрабавалі абскардзіць прысуды яшчэ ў 40-м, напрыклад, годзе, то НКВДшнікі казалі, справу пакінуць, рашэнне пакінуць у тым выглядзе, якое было. А ўжо ў 50-е гады КДБшнікі, калі пераглядалі справы, пісалі: таго не хапае, сведкаў не апыталі, доказаў няма, працэдуры не адпавядаюць закону. І таму справа, ну, наогул цалкам сфабрыкаваны. І больш таго, самі тыя, хто дапытваў, яны былі пазней асуджаныя за тое, што парушалі так званую сацыялістычную законнасць. Сацыялістычная законнасць гучыць, канешне, дзіўна. Дзякую, Ігор, за размову. Шаноўнае спадарства, не ведаю, наколькі шмат мы змаглі абмеркаваць зараз. Я раю пачытаць вам кнігу, яна сапраўды цікавая, галоўнае, гэта грунтоўнейшае даследаванне, такога яшчэ пра Оршу не выходзіла, і ввогуле не выходзіла, да і такога на гэтую тэму не выходзіла. Таму скачвайце, чытайце. Калі гэта відэа набярэ
хорошие прагляды, хорошие лайки и комментары, то я думаю, мы можем з Ігорем яшчэ раз зрабіць падобную размову, бо хаця гэта і планавалася як прэзентацыя, першая прэзентацыя кнігі всех поименно назваць, мы больш все ж таки размаўлялі пра самі рэпрэсіі і менш пра кнігу. Так што да новых сустрэчаў, чакаем вашых лайкаў, каментароў, калі для вас гэта бяспечна, тады гэта будзе для нас матывацыя зрабіць яшчэ одно відэа на гэтую тэму. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі.